Ну што, гатовыя? Сёння распавяду вам пра культавага беларуса з Грушаўкі. Не пра Макса Каржа, пра Тадэуша Рэйтана, які ў 18 стагоддзі лёг на падлогу, каб спыніць развал краіны. Рэйтан нарадзіўся ў 1740 годзе ў вёсцы Грушаўка. Гэта цяпер Ляхавіцкі раён Брэсцкай вобласці. І вось што адбываецца далей. 1773 год. Сойм Рэчы Паспалітай. Дзяржаву фактычна прымушаюць зацвердзіць першы падзел паміж Расіяй, Прусіяй і Аўстрыяй. Калі вы не разумееце, што гэта, то фактычна гэта тры імперыі сабраліся і сказалі: ну а давайте іншую краіну падзелім. Вельмі прыгожа, вельмі па-еўрапейску, ну вы ўсё зразумелі. Рэйтан быў дэпутатам Сойма ад ВКЛ, і ён спрабаваў сарваць гэтае рашэнне ўсімі магчымымі спосабамі. Спачатку аргументы, потым пратэсты, потым спробы не даць Сойму працаваць. А калі ўжо нічога не дапамагала, ён зрабіў тое, што сапраўды вайшло ў гісторыю. Рэйтан проста лёг на падлогу перад іншымі пасламі і сказаў: забіце мяне, але не забівайце айчым. Як па мне, гэта сцэна для вялікага кіно. Але самае балючае, яго ўсё роўна пераступалі. Праз чалавека, які сваім целам спрабаваў закрыць краіну ад падзелу. Пазней гэты момант увекавечыў Ян Матэйка на сваёй знакамітай карціне. Пра Рэйтана пісаў і Адам Міцкевіч у сваім геніяльным творы «Пан Тадэуш». І тут важны момант. Рэйтана часцяком запісваюць толькі ў польскую гісторыю, але хлопцы і дзяўчаты, ён быў беларусам у 5-м пакаленні. Таму Тадэуш Рэйтан — гэта і наша гісторыя таксама. Беларус, які не проста сказаў: я супраць. Ён лёг на падлогу і спрабаваў закрыць краіну сабой. Падабайка, калі вас таксама прабіла ад гэтага учынку.